Прыемна так глядзець на полымя кастра, яскравае, бліскучае і трапяткое. Агонь – гэта часцінка цёплага дабра, якой грэе нас і супакойвае. Але быў час, калі святы агонь стаў вогнішчам і шэрым папялішчам. Вайна на Беларусь принесла нам яго, задумаўшы ўсё жывое знішчыць. Агонь вайны паліў і апякаў у концлагерных страшэнных печах. Дарослых і дзяцей ён сустракаў святлом такім бесчалавечным. Святы агонь быў у вачах салдат, якія ішлі ў атаку за радзіму. Не ўсе вярнуліся да родных хат. Даніну ім павагі і падзякі аддадзім мы. Да вечнага агню мы кветкі пакладзем, паклонімся ім нізка і запомніць кожны. З далёкіх тых часоў у сэрцы беражом святло агню салютаў пераможных. Жар сонца, агонь вечнага жыцця, сягоння ў віншаванні мы ўплятаем. І твары пераможцаў узнікаюць з небыцця. Усім міру, шчасця і здароўя мы жадаем.